Добрый день, паважаныя аматары беларускай літаратуры. Зноў я з вами. Сёння я прачытаю верш, які ўсе ведаюць з маленства. Янка Купала, хлопчык і лётчык. Мой милый товарищ, мой лётчык, возьми ты с собою мяне. Я ведаю, вялікі ўжо хлопчык, і умею ўжо лётаць во сне. Мне мама сягоння казала, што стукнула мне ўжо 7 год. Табе гэта, можа, і мала, а мне ляцець толькі ў палёт. Мне ўжо надакучыла дома, дзіцячы хадзебны сад. А так паглядзеў бы, вядома, на іншы парадак і лад. Возьми ж мяне, лётчык, хачу я пабыць у людзях, паглядзець, як месяц на небе начуе, як блукае ў лесе мядзведь, як свецяцца ночкаю зоры, а днём не відаць іх чаму, як рэчкі ў далёкія моры улетку плывуць і ў зіму. На моры зірнуць хоць раз бокам, як ходзяць па іх караблі, ляцець высока-высока, ды так пабываць у Крамлі. Вось гэтак у добрым здароўі мы будзем ляцець і ляцець. Возьми ж мяне, лётчык, з сабою, не будзеш ты клопатаў мець.